згады і спёку. Калі кожны дзень быў нібы цяжкую вытоку, але ні хлусня, ні зайздрасць, ні халодны страх не змаглі пагасіць яркае святло ў вачах. Казалі людзі, што нам не дадзена быць, але ў адказ смяялася толькі зорная высь. Казалі людзі, усміхаліся ўслед, толькі выдаю свеце лепш за цябе няма. Гэта вера, якой не зламаць, гэта тая любоў, што будзе трымаць праз краі, праз боль наш сардэчны мір і спакой. У ім заўсёды, заўсёды цёпла, мы навек бядзе на зло будзем разам, рука ў руцэ, шчасце наша не разбурыць ніхто. Памятаю дні, калі маўчалі мы гадзінамі, і здавалася, што ідзем рознымі шляхамі, але за кожнай сваркай, за крыўдным словам чакала праўда, наша шчасце будзе наноў знаёма. Не шукалі шляху лёгкіх, не ўцекалі ў цень, вернаць нібы сонца нам